Дом без кота – сумный дом, лічыць сям'я Гарбачовых. Іх маленькому камячку шчасця Алесе у красавіку споўніцца 2 гады. Высотую любіміцу брытанскай пароды ўзялі зусім маленькай, калі ёй не было і месяца. Сёння, нягледзячы на невялікія свавольствы, сям'я не ўяўляе жыцця без гадаванца. З Алесай гуляюць, ездзяць па горадзе на машыне, нават мыюць посуд. Усё разам. Встречает всех возле дверей. Как-то всегда вот на кухне с нами мы кушаем, и она всегда сядет на стульчик. У нее есть свой стульчик, она садится с нами за стол и сидит так смирненько. Кошка, она не то что друг человека, она как мой 4-й ребенок у меня, член семьи нашей. Аднак не ўсім мурлыкаючым сябрам так шанцуюць з гаспадарамі. Так, на долю гэтага рыжага кацяняці ў свой час бяздомнага выпалі немалыя выпрабаванні. Зараз ён у надзейных руках Ліны Осіпавай. За 6 гадоў дом жанчыны ператварыўся ў сапраўдны прытулак для жывёл. Да яе на ператрымку трапляюць чацвераногія ў цяжкім становішчы. А каб паставіць іх на ногі, патрабуецца нямала сіл і сродкаў. Мы просто так делаем, потому что по-другому не можем. Бывают случаи, когда, допустим, животное лежит возле магазина, больное явно, и 100 человек пройдет мимо, и каждый переступит и уйдет. Среди нас, если мы что-то можем кому помочь и не помогаем, то потом будем сами страдать от этого. Зоабаронцы кажуць, сёння мала толькі вылечыць жывёлу, важна знайсці для яго сям'ю. Ветэрынары адзначаюць, завесці чацвераногага любімца справа адказная. Если человек себе хочет завести кошку, естественно, надо быть морально готовым к тому, что требуются прививки, требуется какой-то определенный тип кормления. Обязательно, если вы не планируете это животное разводить, животное должно быть кастрировано. Яны сустракаюць, радуюцца, дапамагаюць змагацца са стрэсам. Кошкі – гэта жывёлы для душы. Яны станоўча ўплываюць на людзей і, канешне, вельмі хочуць, каб і да іх адносіліся з любоўю. Юлія Селюк, Руслан Селюк, тэлерадыёкампанія «Брэст».